35, 36, 37, 38, 39, 40. Ну, Цёма, ты малайчына, гэта ж сапраўдны рэкорд. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! З днём смеху ўсіх! Бачылі, колькі я шарык на галаве трымаў? І гэта яшчэ што? Буслік, лічы далей! А я далей не ўмею. Толькі да 40. Усё, прызнаю, ты перамог, Цёма. Гей, ой, гей, ну, знімай ужо шарык. Не чапай! Што такое? Эть, а чаму ён не падае? А дзюбу прэч! А, ты яго прыклеіў? Не, чапіся. Прыбіў? Ну, Буслік, Ды як ён трымаецца тады? Ну добра скажу. Вяровачкай прывязаў, і ўсё. Дык гэта ж хітрыкі. І рэкорд твой няправільны. І я з табой не сябрую, калі ты такі. Ну, Буслік, ты чаго? Я проста пажартаваў. Ты сёння ўжо каторы раз з мяне жартуеш. Колькі можна? А сёння такі дзень, жартаваць можна і разыгрываць, і кпіць адзін з аднаго. Давядзецца табе цярпець. А вось і не буду. Так куды ж ты падзенешся? Будзеш, Не буду. будзеш, будзеш, будзеш. Не буду, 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 не буду. Ну тут што, не будзем? Салют усім! Са святам усіх! Нестар, гэта ты? Я. Хто будзе моркву? Не, дзякуй. А што з табой? А ты чаму з вушамі? Нібы ты не Нестар, а заяц. Ой, сябры, што са мной сёння было, вы і не ўяўляеце. Што? Раскажы. Хадзіце бліжэй. Так, нікога няма? Нікога. Слухайце. Іду я сёння па вуліцы, іду спакойна, нікога не чапляю. І тут вецер на мяне, як накінуўся, ураган! Ой, як у казцы пра Элі і Татушку. Так. Схапіў мяне, падняў угару і панёс. Куды? Ой, Хіба я ведаю куды? Ведаю толькі адно, што лячу і рукамі, нібы крыламі машу. Ого! Нестар, ты і лятаць навучыўся. Так. Як я. Ха, лячу я, значыцца, я лячу. Палёт нармальны, і тут раптам бац! Ой, Вецер знікае, урагану няма. ой. А ты высока, мусіць, быў, а? О, браце, пад самымі аблокамі. Так ты ж упасці мог. О, я і пачаў падаць, Ой, нясуся ой, ўніз. ой. Нясуся, зямля блізка, страшна. Яшчэ б. І тут раптам бачу заяц. Заяц? Я і сам не зразумеў, заяц набліжаецца да мяне і крычыць: «Хочаш уратавацца, грызі чароўную моркву!» І дае яе мне. І ты што? Ну што, я доўга не стаў думаць, схапіў моркву і адкусіў. А далей? Вочы заплюшчыў, расплюшчваю, адчуваю, я на зямлі, усё са мной добра, але толькі вось вушы засталіся. Ой, напэўна, гэта быў нейкі чароўны заяц. І ты цяпер таксама назаўсёды стаў зайцам. Ох, і не ведаю, можа, і так. Ну, нічога, не перажывай так, Нестар. Нармальна табе і з такімі вушамі. Дзякуй, Буслік. Вы чаго? Але калі хочаш, я магу табе іх падарыць. Гэта што? Гэта быў розыгрыш? Ну так, традыцыйны першакрасавіцкі. Зноў? Спачатку Цёма, цяпер ты, Нестар. Дык сёння ж дзень смеху. Усе адзін з аднаго жартуюць. Ну і жартуйце адзін з аднаго, але без мяне. Буслік, ты чаго пакрыўдзіўся? Так, бывайце. Прабач, Буслік. Я ж не ведаў, што ў цябе такі нежартаўлівы настрой. Пайшоў. Ну і няхай, нам удваіх весялей будзе. Не, неяк не весела ўдваіх весяліцца. Тым болей, калі на цябе сябар пакрыўдзіўся. А калі па праўдзе, так і ёсць. І што гэта з нашым Буслікам сёння? Калі ён жарты разлюбіў? Не ведаю, ды яшчэ ў такі дзень. Ага, сябры, а можа, вы што чулі? Ага. Чаму Буслік такі сур'ёзны? О, і сябры не ведаюць. Нестар! А, Цёма! Хутчэй, хутчэй! Што? Ой, Што здарылася? Там з крана вада як лінула фантанам. Пчу, ніяк не закрыць. У ванне? Ага, у пакой палілася, ой, потоп. Хутчэй, хутчэй, ратуйце там усё. Ты што? Я бягу. Я з табой! Давай, Цёма. Хутчэй, хутчэй. Бяжыце, бяжыце. Здорово я іх разыграў. Не адным жа ім з мяне кпіць. Цэлы дзень думаў, думаў, што б такое зрабіць. І вось нарэшце прыдумаў. Ой-ой-ой, вяртаюцца. Буслік? Што гэта было? Ты пра што, Цёма? Нашто ты нас падмануў? Няма там ніякага потопу. Праўда? Хто б мог падумаць? Падалося. Буслік, ты што, нас разыграў? А то як жа? З днём смеху! Ну, Буслік! Цёма, трэба прызнаць, што малы нас абодвух вельмі добра абыграў. Яшчэ як перажартаваў усіх. Так, але як добра, што гэта быў толькі жарт. Толькі ў іншыя дні нікога так не палохай. Не буду, не бойцеся. Я ж разумею, што дзень смеху адно, а звычайны дзень зусім другое. Які ты ў нас малайчына, Буслік. Ну што, а зараз, сябры, мультфільм. З задавальненнем глядзім. Эх, вось і падышоў да завяршэння гэты вясёлы дзень. Ой, нічога не падышоў, яшчэ да поўначы час ёсць. Давайте прыдумваць новыя жарты. Во наш малы разышоўся. Буслік, давай з гледачамі развітаемся, а потым усё абмяркуем. Ну, добра. Да сустрэчы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. І цікавых прыгод у снах. Дабранач! Ну, хаця б адзін апошні жарт перад сном, а? Добра, адзін апошні, але толькі пасля таго, як пачысцім зубкі. Ага, Дамовіліся. пабеглі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.